Добрый вечер, друзья! Вы смотрите «Горячий комментарий» и с вами я, Андрей Микряков. Тема нашего сегодняшнего эфира — переброска России своих войск к границам Финляндии и Балтийским странам и возможность втягивания стран Евросоюза в полномасштабную войну. Не забывайте, что «Горячий комментарий» — это всегда прямой эфир. Поэтому задавайте свои вопросы в чате трансляции нашему сегодняшнему эксперту, комментируйте эфир и ставьте лайки, но только лишь в том случае, если вы находитесь за пределами Республики Беларусь в максимальной безопасности. Давайте начинать. Уже в начале осени в Беларуси пройдут очередные совместные с Россией военные учения под названием «Запад-2025». Все мы помним, чем закончились прошлые белорусско-российские учения — масштабным вторжением России в Украину. Сейчас Беларусь активно сводится российская военная техника и войска, а госпропаганда как никогда агрессивно раскручивает антиукраинские нарративы. Также появляется информация, что Кремль наращивает военную инфраструктуру у границ Финляндии и стран Балтии и перебрасывает туда часть своей армии. В ответ на эти действия Польша анонсирует собственные военные учения. Обстановка в регионе накаляется. В нашем эфире военный аналитик и журналист Белсат Змитер Мицкевич, с которым мы обсудим совместное военное учение двух диктатур, обострение ситуации у восточной границы Евросоюза и последствия всего происходящего сейчас для Беларуси. Змитер, приветствую вас. Добрый вечер. Рада вас видеть в эфире Маланки. Да, вот в воскресенье Wall Street Journal опубликовал огромный репортаж, кстати, с доказательством, со спутниковыми съемками, где показывает, как наращивается инфраструктура военная России у границ Евросоюза. Соответственно, и Норвегия, и около Карелии, в Карелии, конечно, около границ Финляндии, и в Ленинградской области строятся казармы, полигоны, всевозможная логистика. Все это происходит как бы вместе с тем, что идет подготовка к так называемым военным учениям «Запад-2025». Не хочется нагнетать ситуацию, но ситуация действительно накаляется, или мы все-таки снова попали в такое классическое кремлевское ИПСО? Ну, давайте глядзець не выключна там па нейкіх меркаваннях ці суджэннях, да, па тым, што адбываецца наступнае. Сапраўды, калі мы бачым звесткі аб тым, што рэальна ідзе будаўніцтва інфраструктуры, рэальна расейцы збіраюцца перакідваць войскі, ну і паступова пачынаюць гэтым займацца. Значыць, такая фактура ёсць, нейкая падрыхтоўка адбываецца. Другая рэч гэта тое, што я просто мушу по працы мониторить постоянно российскую пропаганду, притым пропаганду унутраную, притым не толькі унутраную, а нішавую, што яны распавядаюць для сваёй унутранай аўдыторыі і што яны кажуць у сваіх нішавых там часопісах і гэтак далей. Дык вось, справа ў тым, што расейцы ўжо пэўны час сваю ўнутраную аўдыторыю рыхтуюць да таго, што ім патрэбна будзе ваяваць супраць краінаў Европы. Наратыў там наступны. В Европе падымае галаву нацызм, там усталяваны нацысцкі рэжым в Брусэлі, гэта я цытую, яны сапраўды так кажуць. Там заселі нацысты, якія збіраюцца развязаць супраць Расіі наступную вайну. То бок выглядае гэта наступным чынам. Зноў ж, мы ж все ведаем, як трэба гэта разумець. Значыць, расейцы рыхтуюць сваю аўдыторыю да таго, што зараз яны зробяць нейкую правакацыю ўзброеную супраць краінаў захада, абвінаваціць в гэтым Европу і пачнуць буйнамаштабную военную кампанію супраць краінаў Европы. Ва ўсялякім выпадку адзін з такіх сцэнароў у іх ёсць. Інакш падаграваць сваю аўдыторыю такімі наратывамі ім было б не патрэбна. Прытым, што гэта адбываецца на ўсіх узроўнях. Як з вуснаў Лаврова, так і з вуснаў нізавых прапагандыстаў, якія пішуць, умоўна кажучы, там в газеце «Красная звезда», газеце расійскай арміі, якая выходзіць кожны дзень, і там просто пастаянна гэтыя наратывы прасоўваюцца. Прытым рыторыка там такая, просто неанацысцкія рэжымы в Европе, нацысты в Европе і гэтак далей. То бок яны адкрыта ствараюць вобраз ворага увогуле з усёй аб'яднанай Европы, якая нібыта збіраецца атакаваць Расію. Яны будуюць наўпростую паралель з другой сусветнай, з гэтак званай Великай Айчыннай, дзеля таго, каб вкласці в головы сваім людзям, што зараз ім трэба будзе масава ісці на ўбой в абарону матушкі Расіі, як яны кажуць, вось супраць нацыстаў, якія збіраюцца на іх нападаць. То бок гэта па сутнасці тое самае, як яны падагравалі сваю аўдыторыю перад пачаткам вайны супраць Украіны. Логіка роўна тая ж самая, што нібыта вось нас зараз атакуюць, нашы тэрыторыі хочуць захапіць, плюс зноў жа там же наступны наратыў, што нібыта
яны аб'яўляюць Расіі вайну з мэтай нас знішчыць, з мэтай дэканструяваць Расію. То бок, ну, вось гэта адкрыта дэкларуецца расійскай прапагандай, прытым на ўсіх узроўнях. То бок я падкрэсліваю, што расійская дыпламатыя афіцыйна аперуе такімі дэфініцыямі. Вось гэтая небензя, якая сядзіць в ААН і прадстаўляе там Расію, пастаянна заяўляе вось такімі фразамі. Лавров і расійскі МЗС таксама размаўляе вось такімі фразамі. Яны пастаянна гэта кажуць. То бок афіцыйна дэфініцыі нацысты ў дачыненні да Европы замацаваныя в расійскім, скажем так, в расійскім наратыве, і ўвогуле гэта з'яўляецца іх вот аператыўнай рыторыкай, так бы мовіць. Так што тут мы цалкам бачым, да, мы бачым то, што яны рыхтуюцца да войны супраць Европы. Дмитрий, да, ну, подготовка. И, кстати, сегодня же и проснулся зампред Совбеза Медведев, который заявил о тотальной денацификации Европы, и опять же Я бы сказал, проспался. Проспался, да, после зимней спячки, да, и опять же еще заявил о том, что РФ будет добиваться всего, что захочет, только через так. Но, зная положение дел в российской армии, да, вот всю эту тотальную коррупцию, получится ли у России как-то активизироваться конкретно вот на всем этом, скажем так, назовем это Восточноевропейский фронт, или это просто будут какие-то провокации, связанные с мясными штурмами, какими-то вот такими нюансами? Ваше мнение? Глядзіце, тут адразу некалькі фактараў. Фактар першы. Расейцы ўжо вядуць вайну супраць Европы. То бок, ну, калі хтосьці думае, ну, зноў жа, не заўважае гэтых дзеянняў і лічыць, што іх не адбываецца, гэта не значыць, што іх не адбываецца. Проста расейцы вядуць гэтую вайну ў іншых вымярэннях. Вымярэнні ўплыву, вымярэнні прапаганды. То бок яны насычаюць сваёй агентурай еўрапейскія краіны, яны падключаюць сваю разведку, там, вось менавіта в гібрыдным плане яны вельмі і вельмі моцна прасунутыя. І яны гэтым карыстаюцца. Іх мэта зрабіць так, каб у выпадку буйнамаштабнай ваеннай агрэсіі Европа не змагла сінхронна рэагаваць і не змагла даць сіметрычны адказ на іх дзеянні. Яны хочуць дэзінтэграваць сістэму бяспекі краінаў захаду, адключыць Злучаныя Штаты ад бяспекі в Европе, каб Злучаныя Штаты ў выпадку чаго не дапамаглі Европе, то бок гэта іхная задача. Яны яе, дарэчы, зараз спрабуюць выканаць пры дапамозе наратыва, што, глядзіце, Европа зараз в адрозненне ад Злучаных Штатаў не хоча замірэння з Расіяй, а хоча працягваць супраць Расіі вайну. І яны спрабуюць прасунуць амерыканцам наратыў, што нібыта, глядзіце, гэта мы вашы сябры, гэта еўрапейцы, пры тым, што яны падкрэсліваюць, лева-ліберальныя еўрапейцы не хочуць ісці за мірнымі намаганнямі Дональда Трампа, а хочуць сарваць перамовы мірныя і, адпаведна, хочуць далей ваяваць з Расіяй. А мы-то ваяваць не хочам. Мы разам з Дональдам Трампам хочам замірыцца і все устаканіць. То бок пры дапамозе гэтага наратыва яны хочуць дэканструяваць увогуле всю сістэму бяспекі в Европе в прынцыпе. То бок яны хочуць, каб Злучаныя Штаты з Европы выйшлі, дзеля таго, каб пасля у іх было больш магчымасцей для таго, каб атакаваць еўрапейскія краіны. І тут яны ўжо спадзяюцца, што адзінства ў еўрапейскіх краінаў не будзе, што еўрапейскія краіны не змогуць вельмі хутка адказаць на іх ваенныя дзеянні. Ну і плюс, зноў жа, яны спадзяюцца, што не будзе адзінства па прыняцці рашэнняў вельмі хутка. І тое, што еўрапейскі военно-прамысловы комплекс не развернецца так хутка дзеля таго, каб нанесці Расіі рашучую паразу. То бок гэтыя снарады артылерыйскія трэба будзе выпрадукаваць, людзей трэба будзе мабілізаваць, а яны роўненька, як Гітлер в 41-м годзе, спадзяюцца на бліцкрыг. Гэта вось іхні план. Выглядае то, што яны пачынаюць яго рэалізоўваць пакрысе. Ну, ва ўсялякім выпадку намаганні па дэстабілізацыі еўрапейскіх краін яны ніколі не спынялі, і яны іх працягваюць. Што датычыць ваеннага складніка? Яны разумеюць, што час на доўгай перспектыве верагодна гуляе супраць іх. Таму што ў іх няма доступу да стратэгічных рэсурсаў, іх пазбавілі доступу да стратэгічных тэхналогій, і таму ім патрэбна нейкім чынам аднавіць сваё становішча на міжнароднай арэне.
дзеля таго, каб працягнуць далей сваю захопніцкую палітыку. Дзеля гэтага трэба выкарыстаць все магчымыя сродкі. А якія сродкі ў іх засталіся? Акрамя военных сродкаў у іх, в прынцыпе, больш ніякіх і няма. Таму што дыпламатычныя сродкі ім все паабрубалі. І таму яны зараз актыўна праводзяць дэстабілізацыю в Афрыцы, дзеля таго, каб выкарыстаць гэта пасля в вайне супраць Европы, каб стварыць для Европы дадатковую кропку ціску. І, напрыклад, зноў ж, таму што нелегальная міграцыя з Афрыкі і гэтак далей, гэта таксама для Европы вялікая праблема, і расейцы выдатна ведаюць, што еўрапейцам з гэтым прыйдзецца змагацца ў выпадку чаго. Таму расейцы зараз вельмі моцна актывізаваліся на афрыканскім фронце, яны захапілі, усталявалі прарасійскія рэжымы ў некалькіх краінах, стварылі гэтак званую канфедэрацыю дзяржаваў Сахеля, з Нігера, Малі і Буркіна-Фасо. Там вось спрабуюць акапацца і фактычна кантраляваць частку Сярэдземнага мора і Чырвонае мора. Таксама там пры сваім уплыве ў Судане і в Лівіі. Вось, карацей, іхняя такая задумка. Гэта іхні план на паўднёвым фронце, для того, каб там стварыць для Европы гарачую кропку. Плюс, таксама тут яны спадзяюцца, што ў выпадку нейкай атакі з боку Расіі, напрыклад, на краіны Балтыі, ніхто ім дапамагаць не будзе. То бок, у всякім выпадку яны збіраюцца выкарыстаць еўрапейскія механізмы супраць Европы. Зноў жа, пакуль будуць абмяркоўваць, ці трэба актывізаваць 5-й артыкул, ці не трэба, што рабіць. Яны захопяць, напрыклад, рускамоўныя рэгіёны Латвіі. Ёсць такія, там, дзе вялікая доля рускамоўнага насельніцтва, пардон, конечно, што так кажу, в двукосці рускамоўнай, да? Але там ёсць доля рускамоўнага насельніцтва, і расейцы пад прэтэкстам таго, што вось еўрапейскія нацысты нам тут аб'явілі вайну, а мы баронім сваіх, могуць атакаваць краіны Балтыі, прыватнасці Латвію, захапіць там нейкую частку тэрыторыі, а можа увогуле большую частку краіны. І далей прасоўвацца, напрыклад, альбо выкаціць нейкія даданыя патрабаванні. Тут я не думаю, што гэтая стратэгія вось ужо ў далейшых дзеяннях вельмі нейкая такая моцная і маналітная. Верагодна, яна, як усё ў Расіі, таксама адштурхоўваецца ад гэтак званага вялікага авося. То бок яны таксама дэкларуюць сваёй знешняй палітыцы і ваеннай дактрыне, што яны, цытата, зноў жа, гэта з іхняй прапаганды, гэта не я прыдумаў, яны будуць спрабаваць НАТО на зуб. І вось яны будуць спрабаваць. Так, мы паспрабуем тут пасунуцца, і тут пасунуцца, і паглядзім, як яны будуць рэагаваць. А далей ўжо будзем адштурхоўвацца ад гэтай рэакцыі і глядзець, як мы можам выруліць. То бок, вось такі ў іх план. Але тое, што яны разумеюць, што ім трэба як мага хутчэй дабіцца павышэння свайго статусу ў міжнароднай палітыцы і дабіцца, скажем так, вяртання сябе, як яны кажуць, супольнасць вялікіх дзяржаваў, яны ўсё яшчэ лічаць сябе вялікай дзяржавай, то вот гэта відавочна, і яны будуць імкнуцца гэта зрабіць як мага хутчэй. Дмитрий, да, но если представить самое худшее, допустим, определенные такие атаки на балтийские страны или на Польшу, то есть просто Восточная Европа, которая максимально знает о всей опасности от вот этого сумасшедшего старшего брата белорусского, в кавычках тоже говорю, насколько смогут балтийские страны и Польша отразить вот эту атаку, потому что вот я знаю, например, в странах Балтии идет реализация проекта Baltic Defense Line, то есть это всевозможная постройка там зубов вот этих дракона, позиций ПВО новых, противотанковых рвов. И опять же увеличились же расходы на военные нужды, и из-за этого растут налоги в балтийских странах и в Польше. Способны ли внутренние силы балтийских стран и Польши отразить вот этот возможный удар? Глядзіце, тут адразу некалькі фактараў. Самастойна не. То бок, гэта, на жаль, на сённяшні момант складваецца такая сітуацыя, што без дапамогі саюзнікаў гэтыя краіны не змогуць самастойна адбіць, калі гэта будзе моцны удар Расіі, скажем так, яго нейкім чынам нівеляваць. Па якой прычыне? Па той прычыне, што Расія будзе мець перавагу ў паветры. І гэта мае рашаючае значэнне. То бок, паколькі Расія мае перавагу ў паветры, то яны, відавочна, будуць гэтым карыстацца.
І тут ужо ні процітанкавыя рвы не дапамогуць, ну нічога. То бок гэта, канешне, гэта затрымае. І тая канцэпцыя, якая прынятая у прыватнасці в Літве і ў Польшчы, вельмі добра дапаможа стрымаць расійскі наступ. Канцэпцыя это на самой справе для краінаў нашага рэгіёна можа быць толькі адна. Гэта татальная абарона, калі абараняецца все насельніцтва. Таму што калі насельніцтва не абараняецца, то, мне здаецца, людзі ўжо выдатна пабачылі, што адбываецца з тымі, хто не абараняецца і на чыю тэрыторыю прыходзяць расійскія акупанты. То іх проста забіваюць. То бок, ну, што расейцы будуць праводзіць масавы генацыд, і гэта, ну, як бы імі не хаваецца. Яны, скажем так, тое, што, ну, мы все бачылі, што яны тварылі ў Бучы, што яны твораць на акупаваных украінскіх тэрыторыях. То бок, расейцы зразумелі, што яны не змогуць і кантраляваць нармальнымі сродкамі гэтае насельніцтва іншых краінаў, калі яны акупуюць іх тэрыторыі, і яны яго будуць проста знішчаць, дзеля таго, каб не ўзнікала нейкіх там праблем пры кантраляванні гэтай тэрыторыі. Ім абсалютна плеваць на людзей, ім плеваць на гуманітарныя правілы, ім плеваць на міжнародныя дамовы. Яны будуць рабіць тое, што для іх зручна. І вось гэта іхняя такая логіка. То бок мы мусім гэта зразумець. І таму, як бы, магчыма толькі татальная абарона, калі абараняюцца все. Калі людзі проста, ну, увогуле не застаецца людзей на акупаваных расейцамі тэрыторыях. Зараз, конечно, ты вельмі складана, ты в лесе не пахаваешься пры цяперашніх тэхналогіях, пры наяўнасці дронаў, пры наяўнасці такой радарнай сеткі, ты, ну, ўжо проста не зробіш партызанку ў лесе, гэта, на вялікі жаль, немагчыма. І таму сапраўды паўстае пытанне, як бы, што рабіць. І тут сапраўды Европе трэба зараз вельмі хутка мабілізавацца. І расейцы гэта разумеюць, і мне здаецца, што яны вось якраз і плануюць скарыстацца тым, што у іх працуе лепей. А працуе лепей у іх прапаганда і мабілізацыйная сістэма. Яны могуць мабілізаваць агромністую колькасць гарматнага мяса менавіта пад лозунгі, што нам трэба бараніць сваю краіну, мы пойдзем знішчаць еўрапейскіх нацыстаў. Вось такая іх логіка. То бок яны ж зараз, калі акупуюць украінскія тэрыторыі, яны ж вот гэтай логікай карыстаюцца. У іх нічога в галаве там не заварочваецца, што мы на чужой тэрыторыі ваюем. Не, яны рэальна думаюць, што яны змагаюцца супраць ворага, абараняючы сваю краіну. Так што в іншых выпадках я не думаю, што гэта таксама будзе нейкай перашкодай. Расійская прапаганда сваёй аўдыторыі все нармальна патлумачыць. І зараз якраз такі і вядзецца ў бок таго, што ім трэба максімальна хутка мабілізавацца, пакуль іх не пачаліся незваротныя працэсы ў грамадстве, то бок, ну, скажам так, пакуль яны не нараслі вельмі моцна, то ім трэба гэтым скарыстацца, дзеля таго, каб заключыць наступны мір на сваіх умовах. Яны, як мы бачым, не збіраюцца ісці на мір на умовах на вот тых, якія прапановвае Дональд Трамп. Яны толькі зацягваюць час, яны адмыслова выкацілі для ўсяго цывілізаванага света такія умовы мірнай дамовы, ну, якія проста непрымальныя. Ну і, значыць, вось як бы логіка ў тым, што яны хочуць рэальна ваяваць далей. То бок, значыць, яны сапраўды разглядаюць магчымасць і интервенцыі в Европе. Змитер, ну и, конечно же, в этой всей ситуации Беларусь оказывается в максимально таком опасной ситуации. Вот опять же, возвращаясь к обсуждаемым выше вот Запад-25 военным учениям. Огромное, наверное, количество этих одурманенных пропагандой солдатиков российских появится в Беларуси. Какие опасности несет вот эта ситуация именно для территории Беларуси и для белорусов непосредственно? Вот осенью все это начинается. Все мы помним, чем закончились прошлые учения совместные российско-белорусские. Ну, глядзіце, тут небяспек некалькі. Першае заключаецца ў тым, што расейцы могуць устроіць узброеную правакацыю пад выглядам войскаў рэжыма Лукашэнкі. Ніхто ім не перашкодзіць перапрануцца в мундзіры лукашыстаў і здзейсніць нейкую узброеную правакацыю на мяжы. Гэта першае. Другое, яны могуць вось, ну, такім чынам якраз такі элегантным вцягнуць Лукашэнку
ну, афіцыйна Беларусь в гэтыя баявыя дзеянні, і паспрабаваць таксама скарыстацца, ну, нейкім патэнцыялам, які ў войскаў Лукашэнкі ёсць, хаця ён невялікі. Але, можа быць, яны будуць разлічваць якраз на такую вот магчымасць правакацыі. Зноў ж, нельга казаць гэта на 100%, але і выключаць гэтага таксама нельга. Ну, зноў жа, па-другое, гэта можа быць такая правакацыя для таго, каб проста зняць сябе адказнасць за некаторыя дзеянні. І зноў жа паглядзець проста на рэакцыю. Ага, як НАТО адрэагуе, калі мы, умоўна кажучы, захопім кавалак тэрыторыі Латвіі пад выглядам таго, што гэта жаўнеры рэжыма Лукашэнкі, а не расейскія. А пабачым, як яны будуць рэагаваць. А што будзе? То бок вось гэта таксама небяспека ёсць. Ну і плюс, зноў ж, мы ж все выдатна ведаем, як расейцы сябе паводзяць на акупаваных тэрыторыях. Ну а Беларусь для іх таксама тое ж самае па факце. І тут нічога добрага для беларусаў дакладна няма. Суседства з гэтымі оркамі, ну, нічога добрага яшчэ нікому не прыносіла. Да, но сегодня вот это актуальной становится сегодняшнее заявление президента Зеленского на саммите Троеморья в Варшаве, что он заявил, что в Беларуси все-таки что-то готовится, Россия что-то готовит, но уже этим летом. Он даже не заявил, что это осенью будет, а летом. И плюс еще вот эта новость, наверное, тоже она очень, скажем так, неприятна для Беларуси, что Путин предложил Лукашенко построить в Беларуси завод по производству дронов. Вот сегодня начался опять же вояж Лукашенко по регионам России. Собственно, такое предложение, наверняка от которого будет сложно отказаться. И это такая вполне возможная цель удара по Беларуси, да? Правильно же со стороны Украины? Ну, конечно. Это зразумела то, что, ну, официальная декларация уже того, что дроны будут збирацца там для России, это будет легальной мэтай удара для Украины, ну а по-другое, ну это будет такой уже официальной декларацией того, что режим Лукашенко, ну уже прям на найвышэйшым узроўні падтрымлівае расійскую войну супраць Украины, да и іншых краін, да? И тут, конечно, тыя, хто хацеў ведаць аб тым, што рэжым Лукашэнкі падтрымлівае вайну Расіі супраць Украіны, ну ўжо ведалі даўно, таму што, ну, колькі там прадпрыемстваў беларускіх працуе на рэжым Пуціна, да, і на вядзенні гэтай вайны. Колькі гэтых тавараў пастаўляецца, і не толькі гэта ваенна-прамысловага комплекса датычыцца, але і звыклых звычайных прадпрыемстваў, пардон. Вось. І таму я тут не ведаю нават уже што сказаць, таму што Лукашенко в прынцыпе тут вляпаўся па самае не магу гэтую расійскую авантуру, і не бачна, што ў яго ёсць з яе нейкае выйсце. Ну таму што все ж таки я лічу, што ён ужо пэўны час не кантралюе таго, што адбываецца ў Беларусі з пункту гледжання міжнароднай палітыкі і з пункту гледжання бяспекі. То бок, што яму ў Крамлі скажуць, то і ён і зробіць. І мне здаецца, што тут ён ужо на гэтае рашэнне не ўплывае. Так што застаецца яму толькі ездзіць, рабіць добрую міну, ну і спрабаваць прыкінуцца шлангам. Маўляў, я тут ні пры чым, я ўвогуле нічога не ведаю. Ну, хаця на самой-то справе ён рэальна можа нічога не ведаць. Як ён казаў, што яго расейцы не інфармавалі аб тым, што яны пачнуць вайну супраць Украіны. Я тут цалкам не здзіўлюся. Яго рэальна маглі не інфармаваць. Ну, бо навошта інфармаваць сатрапа? Ну, то бок, вось ён даведаецца з навінаў, ну, хай думае, што яму рабіць. У нас тут свае справы ёсць. Вот у расейцаў логіка такая. Ну, і верагодна, што Лукашенко сам разумее, куды ён вляпаўся, і таму цяпер ён проста спрабуе нейкім чынам выкруціцца, як та вужака на патэльні, але ўжо, ну, куды тут денешься. Дмитрий, ну логично тогда ожидать, что на территории Беларуси в ближайшее время появятся северокорейские военные. Вот уже ждем 150 тысяч пакистанцев. С большой страстью режим ждет их. И вот сейчас еще вполне вероятно северокорейские войска на территории Беларуси где-нибудь в районе Мозыря, Гомеля или Бреста или Пинска или нет? Ну, тут пакуль цяжка аб гэтым казаць. Гэта пакуль все інсінуацыі, як і з тымі самымі пакістанцамі. То бок тут нельга нічога прадказаць на гэты момант. І тут, канешне, цікава, што расійская прапаганда цяпер афіцыйна прызнала гэтых жаўнераў КНДР. Нават выпускаюць відосы пра тое, што вот глядзіце, як яны там гераічна змагаюцца. Забаўна гэта выглядае, канешне. Ну, але там з другого боку вельмі смешна, як яны да гэтага выпускалі аб'явы там в локальных СМИ, что паўночна-карэйскія жаўнеры не з'едуць ваших собак, там, калі ласка, не бойцеся, паважаныя жыхары там тых ці іншых раёнаў. Вось гэта смешна.
То бок гэта таксама як бы паказвае стаўленне расейцаў да сваіх, так бы мовіць, саюзнічкаў, каго яны там назапрашалі. Ну вот я не думаю, што пакуль варта казаць пра гэтую паўночную Карею і той же самы Пакістан в кантэксце Беларусі. Тому што невядома яшчэ, што з гэтым Пакістанам будзе в бліжэйшы час, таму іх з Індыі свая цікавая гісторыя пачынаецца. Ім там можа зараз увогуле будзе ні да якой міграцыі, ні да якога выезда. Але гэта побачым, там пастаянна нешта адбываецца, і таму тут складана сказаць, што там нешта на 100%. Ну але в любым выпадку гэта ўсё цікава. Так што пакуль цяжка казаць штосьці менавіта аб гэтых з'явах у дачыненні да Беларусі. Дмитрий, еще хотелось бы обсудить с вами один вопрос. Опять же, мы недавно говорили о госпропаганде белорусской. Очень неприятные новости, что все больше и больше белорусов участвуют в войне против Украины на стороне России. Вот уже проект «Хочу жить» опубликовал данные о 742 граждан нашей страны. При том, что известно о гибели 95 белорусов. И наверняка эти цифры намного выше. Ваше мнение, каковы вот реальные цифры участвующих в агрессии против Украины белорусов? И насколько эти цифры показывают успехи госпропаганды? Единственная еще такая ремарка, что все-таки киберпартизаны дали информацию, что среди погибших, опять же, и вообще участвующих, большое количество людей с судимостями, бывших сотрудников КГБ и МВД, соответственно, и многие из списков имеют приобретенное гражданство Республики Беларусь. Изначально все-таки они граждане Российской Федерации. Зноў жа, гэта якраз такі кажа аб тым, што сярод беларусаў гэтая вайна непапулярная. І што пазіцыя Расіі сярод беларусаў таксама непапулярная. Потому што беларусы гэта не падтрымліваюць. Ну, па-першае, сама лічба 742, па-другое, зноў жа, паглядзець, колькі там сапраўды менавіта беларусаў, тых, хто себе беларусамі лічыць, ну, то гэта ўвогуле дробязь. Так што якраз такі гэтая лічба і, ну, зноў жа, вось бэкграунд гэтых людзей, калі вот аналізаваць в кантэксце, паказвае тое, што менавіта для беларусаў гэтая вайна абсалютна чужая. І гэтыя падзеі, ну, увогуле, скажем так, гэтая атака Расіі на Украіну для іх сталася, ну, просто нейкім жахам і зверствам. То бок яны гэтага абсалютна не падтрымліваюць. І мне здаецца, вот якраз гэтая статыстыка вельмі добра гэта ілюструе. То, што не гледзячы на прапаганду рэжыма Лукашэнкі, колькі яны там равуць са сваіх экранаў аб тым, што патрэбна Расію падтрымліваць, колькі яны там брэшуць аб тым, што там работайце, браці і гэтак далей, вось колькі гэтага вою і енку не адбываецца, беларусы гэтага не слухаюць. І гэта выдатна на самой справе. Вось гэтая статыстыка вельмі добра паказвае, што як прапаганда рэжыма Лукашэнкі, так і прапаганда расійская, асабліва мілітарная прапаганда, на беларусаў не ўздзейнічае. Таму што для беларусаў сапраўды вайна гэта самае жахлівае, што можа здарыцца. Таму што вось гэтыя, ну, прабачце, па-іншаму не магу сказаць, прыдуркі, которые панацягвалі на сябе форму і раптам уявілі, што яны Рэмба, і другія, карацей, іхныя калегі, якія пішуць аб тым, што там патрэбна, карацей, працягваць спецыяльную ваенную аперацыю, якія в жыцці гэтага аўтамата в руках не трымалі нават, а працягваюць такое выпісваць. Яны працуюць проста без сэнсу. І звычайны беларус на гэтае не вядзецца. Таму што вось гэта якраз такі, ну, просто самая натуральная лухта. Людзі могуць гэта паслухаць, але высновы яны зробяць свае. І весь гэты бой баявых барабанаў, в які б'юць розныя там прыдуркаватыя азаронкі і вся гэтая брація, насамрэч да беларусаў ніколі не адгукаўся. Таму што, ну, нашыя людзі все ж такі, таксама, дарэчы, в адрозненні ад расейцаў, выдатна ведаюць, што такое вайна на гэтай тэрыторыі, і што такое акупацыя. Гэта расейцы збольшага не ведаюць, таму што падчас другой сусветнай вайны іх тэрыторыі доўгі час пад акупацыяй не знаходзіліся. Яны пра гэта толькі дзесьці ў падручніках прапагандысцкіх чыталі. Яны просто, ну, не разумеюць, што гэта такое, і таму, карацей, у іх там і налепкі можам паўтарыць, і все остае, вось гэта ідэалогія праходзіць. А ў нашых людзей гэта не праходзіць, таму што ў кожнай сям'і ёсць гісторыі. А гісторыі-то перадаюцца, і людзі могуць нават там дзесьці целек глядзець, але все ж таки яны таксама разумеюць, яны слухаюць сваю сям'ю, то бок, ну, што там адбывалася. І таму вось для іх якраз таки вся гэтая рыторыка ваяўнічая, і весь гэты мілітарызм, ну, асабліва ад персанажаў кшталту там Хрэніна і всіх падобных, увогуле
ніякім чынам не адгукаецца ім. І мне здаецца, гэта якраз таки вельмі добра. Вот эта статыстыка, ну, чарговы раз гэта ілюструе. Да, ваши слова действительно вселяют надежду, но все-таки вот тогда резюмируя, вот мы поговорили, то есть все в панике, но чуть-чуть паники поубавилось, но все-таки резюмируя, особенно вот, кстати, в контексте сегодняшнего, по-моему, 100 дней сегодня президентства Трампа, или вот завтра будет, я могу ошибиться, мы вообще на пороге вот такой глобальной, можно сказать так, Третьей мировой войны, потому что вы упомянули уже и конфликт между Пакистаном и Индией, и уже Китай там завоевывает маленькие островки, то ли Вьетнаму, которые принадлежат, то ли Филиппинам, но опять же зарится на Тайвань. Где мы стоим вот сейчас, условно говоря, сколько осталось сделать шагов, и что будет происходить с Беларусью вот в этом глобальном конфликте, если он начнется, конечно, не дай бог. Ну, я вам зараз заголовак зраблю, то бок на маё сціплае меркаванне трэцяя сусветная ўжо ідзе. Яе будуць адлічваць альбо ад пачатку канфлікта на Донбасе, то бок расійскай інвазіі на Донбас, альбо ад 24 лютага 22 года. Таму што насамрэч вайна ідзе ўжо ў розных вымярэннях. Яна адбываецца в інфармацыйным полі, гібрыдныя аперацыі ідуць ваўсю па ўсім свеце. Расійскі спрут распусціў свае тэнтаклі проста паўсюль. Адбываюцца баявыя дзеянні ў Афрыцы, яны там не спыняюцца. А гэта таксама вялізны фронт. І Расія там спрабуе замацавацца. Таксама мы бачым, што в Азіі, в Афганістане, ну, вось таксама пачынаецца весялуха, таму што Расія легалізавала Талібан, я нагадаю. То бок расейцы, ну, вось, сталі в адзін шэраг з міжнароднымі тэрарыстамі. Яны адкрыта гэтага не цураюцца, то бок яны кажуць, што Талібан для іх, я працытую Сергея Нарышкіна, гэта не мае словы, яны кажуць, што Талібан, цытата, нармальны партнёр в барьбе з тэрарызмам. Ну, вот, уяўляеце сабе, да? Вось гэта цытата з кіраўніка расійскага СВР, службы знешняй выведкі, Сергея Нарышкіна. Вось гэта іх неафіцыйная пазіцыя. Так што мы маем справу з міжнароднымі тэрарыстамі, якія, ну, вот зараз аб'ядналіся в агульную ось зла, аб'яўляюць всіх іншых нацыстамі, прыгнятальнікамі і гэтак далей, ну і будуць спрабаваць дэканструяваць цывілізаваны свет, да. Ну вот гэтую задачу яны перад сабой ставіць, там Лавров ужо таксама пра гэта заяўляе, што, маўляў, мы не дазволім там нацызму падняць галаву і гэтак далей. Вось гэта іхняя рыторыка. Вот такім чынам яны збіраюцца дзейнічаць. Так што, ну, трэцяя сусветная ўжо ідзе. Просто калі мы хочам, ну, калі мы не хочам гэтага заўважаць, гэта не значыць, што гэтага не адбываецца. Просто яшчэ ёсць шанец не дапусціць перахода гэтай вайны в сваю максімальна радыкальную стадыю. Калі пачнуцца буйнамаштабныя наземныя аперацыі і гэтак далей. Вот ёсць яшчэ магчымасці гэта спыніць. Толькі для гэтага, ну, таксама, конечно, патрэбна прымаць радыкальныя захады. Ну, а месца Беларусі тут, як любой дзяржавы, якая знаходзіцца на лініі фронта, ну, явна не самае прыемнае. Явна не самыя весёлыя падзеі могуць адбывацца, калі будуць адбывацца буйнамаштабныя наземныя аперацыі ва ўсходняй Европе. Да, стоит еще напомнить... Расказваць пакуль штосьці складана, ну, але, скажем так, зыходзячы з гістарычнага досведу, можна сказаць, што дакладна нічога прыемнага чакаць не варта. Я просто еще вспомнил, что вот недавно в Москве анонсировали открытие туристического агентства «Талибан Тур». Вот куда, наверное, уже очереди выстраиваются таких патриотически настроенных россиян, чтобы, наверное, за опытом, обменом опыта слетать туда. Да, ну, конечно, да, Беларусь не в самом выгодной позиции, все это очень грустно. Да, еще хотелось бы, конечно, вспомнить, что сегодня Радуница, и все-таки как-то предложить всем сегодня вечером помянуть погибших белорусов, которые погибли от репрессий режима Лукашенко, ну и белорусов, которые погибли и гибнут сейчас на украинском фронте от действий режима, опять же, Лукашенко и режима Путина. Змитер, огромное спасибо за конструктивную беседу и все-таки, что сделали понятным такую ситуацию, что не надо так сильно все-таки паниковать, но готовиться надо. Рыхтавацца трэба заўжды. Да. Спадзявацца трэба на найлепшае, а рыхтавацца да найгоршага. Гэта вось залатое правіло, якім в наши часы, мне здаецца, варта карыстацца. Да, так и будем поступать. Спасибо еще раз. И живе Беларусь. До побачення. Дякую вялікі, жыве вечна.
Военный эксперт, аналитик и журналист Белсат Дмитрий Мицкевич был в эфире, в вечернем эфире «Горячего комментария» на Маланке. А сейчас, дорогие зрители, для вас анонс. Теперь наш канал доступен не только на YouTube-платформе, но и через спутниковое вещание на платформе Беларусь Tomorrow. Это новый стриминговый сервис, объединяющий ведущие независимые медиа, блогеров и экспертов. Здесь вы получите максимально актуальную информацию о Беларуси и мире, без цензуры, VPN, а главное, абсолютно безопасно. Хотите быть с нами? Я надеюсь, что да. Как настроить спутниковую программу? Подробную инструкцию вы найдете в описании к этому эфиру. От себя еще раз благодарю вас за то, что провели это вечернее время вместе с Маланкой. Берегите себя, обязательно увидимся.